1944 годзе Беларусь была занятая савецкай арміяй, была працягнутая палітыка русифікацыі, а на заходнебеларускіх землях і зорская палітыка саветызацыі з дэпартацыямі многіх дзесяткаў тысяч жыхароў, з пераводам навучальных устаноў на расійскую мову, менавіта адказам на русифікацыю глыбоцкай педвучэльні і стала з'яўленне арганізацыі, пра якую мы сёння будзем зноў і зноў згадваць, якая атрымала назву «Саюз беларускіх патрыётаў». Педагагічная вучэльня глыбоцкая была пераведзеная практычна цалкам на расійскую мову, і за адказы па-беларуску тых навучэнцаў, якія і не маглі яшчэ валодаць расійскай мовай, за гэтыя адказы па-беларуску знізалі адзнакі, пагражалі іх выключыць за нацыяналізм, выкладалі там прысланыя з усходу і часам нават не з усходу Беларусі, а з глыбіні Расіі настаўнікі, якія з пагардай выказваліся пра лапатную Беларусь, якой, маўляў, яны толькі калісьці прынеслі і цяпер нясуць культуру, і з пагардай з такой самай выказваліся пра беларускую мову. Навучэнцы педвучэльні адказалі стварэннем саюза беларускіх патрыётаў. Якія мэты ставіў гэты саюз беларускіх патрыётаў? Гэта не была палітычная арганізацыя, а мэта была, як яны запісвалі, у пашырэнні нацыянальнай самасвядомасці сярод людзей, з якімі мы павінны жыць і працаваць, у прыватнасці са школьнікамі, са сваімі будучымі выхаваўцамі. Сярод асноўных палажэнняў праграмы СПБ, скарочаная буду так казаць, было імкненне да сапраўднай беларускай дзяржаўнасці, да дзяржаўнасці беларускай мовы і да таго, каб у беларускай дзяржаве сімваламі былі чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Там не было такой выразна акрэсленай структуры, але все-таки арганізацыя падзялялася на пяцёркі, групы з 5 чалавек, у якіх кожны удзельнік ведаў 4 астатніх і старшыню, больш нікога не ведаў. І адзін чалавек з пяцёркі падтрымліваў сувязь з другой пяцёркай. І трэба было мець 2 рэкамендацыі, каб уступіць у саюз беларускіх патрыётаў, рэкамендацыі ўжо ранейшых сяброў. 25 сакавіка 1946 года саюз беларускіх патрыётаў прыняў урачыстую прысягу. Невыпадковы дзень быў абраны, дзень абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, і прысягу чыталі пад чырвона-белым сцягам і пагоняй. Выяву пагоні прыслалі аднадумцы і сябры з пастаўскай групы за Беларусь. Такая група з аналагічнымі мэтамі тады якраз утварылася і у пастаўскай педвучэльні. Зараз я вам працытую, адзін з навучэнцаў этой пастаўскай вучэльні згадваў, што яны пастанавілі паўсюль і заўсёды гаварыць па-беларуску, трымацца беларускіх традыцый, абуджаць у нашых людзях пачуццё нацыянальнай годнасці. Такія яшчэ, можа быць, наіўныя былі, хоць, канешне, і вартыя павагі, мэты ў гэтай арганізацыі, якія спадзяваліся, што сябры якой спадзяваліся, што ім удасца праводзіць сваю дзейнасць. І неўзабаве гэта суполка за Беларусь пастаўская аб'ядналася з саюзам беларускіх патрыётаў. Зноў жа, калі працытаваць статут саюза беларускіх патрыётаў ўжо пасля аб'яднання, тады, дарэчы, 50 сябровак уваходзіла в СБП, то там было напісана, што прапагандаваць беларускую мову і культуру, змагацца з русіфікацыяй. І у давер да сяброў саюза беларускіх патрыётаў увайшоў афіцэр МГБ Олег Стаховскі, які
выдаваў сябе таксама за патрыёта і усяляк падбухторваў сяброў суполкі да таго, каб яны заняліся тэрарызмам. Ну і ўрэшце ён іх выдаў, і у лютым 47-го года пачаліся арышты. Некаторых, хто быў яшчэ непаўнагадовы, падгадавалі, гэбісты арыштавалі потым. Вучняў забіралі з урокаў, арыштоўвалі настаўнікаў, бо некаторыя паспелі ўжо скончыць гэтыя вучэльні. Ну і сярод арыштаваных была наша першая гераіня Алеся Фурс. Зараз мы убачым яе партрэт. А у дзявоцтве да замужжа яна была Алесей Умперович. З'явілася на свет яна ў 1925 годзе. У 1947 годзе была арыштаваная, і яна гераіня маёй кнігі «Імёны свабоды». Я тут буду цытаваць з кнігі яе ўспаміны. Па-першае, многія з Саюза беларускіх патрыётаў у часы нацысцкай акупацыі ўваходзілі ў СБМ, Саюз беларускай моладзі. Это была такая арганізацыя, куды у прынцыпе, волей-неволей павінны былі ўсе юнакі дзяўчаты адпаведна ўзросту ўступіць. Але што это была за арганізацыя? Алеся потым згадвала. Мы разумелі Саюз беларускай моладзі толькі як асяродак, дзе гартаваліся патрыятычныя пачуцці. Любоў да роднага беларускага. Нічога не прышчаплялася нам нацыянал-фашыстоўска, ніякай непрыязні да іншых народаў. Яна вучылася ў Пастаўскай настаўніцкай семінарыі ў час акупацыі, і дырэктарам гэтай семінарыі была легендарная асоба Барыс Кіт. Можна сабе ўявіць, што якое там выхаванне атрымлівалі навучэнцы, калі Барыса Кіта арыштавала гестапа і кінулі яго ў расстрэльную камеру, дзе за ноч з 30 вязняў засталося толькі 5. Усіх астатніх выводзілі і расстрэльвалі. Толькі ўдзячныя вучні, як ён потым згадваў, яго уратавалі ад смерці. І тут, можа быць, варта сказаць да слова, што у пэўны момант прэзідэнт Францыі пасляваенны Шарль де Голь падзякаваў французскім настаўнікам, якія вучылі дзяцей у часы нацысцкай акупацыі у французскіх школах. А беларускіх настаўнікаў партызаны сотнямі расстрэльвалі тады, і школы палілі. А тых настаўнікаў, хто застаўся жывы, чакалі турмы і лагеры. Некалькі слоў, можа быць, пра Барыса Кіта варта сказаць, які быў дырэктарам у Алесі Фурс. Потым Кіт стаў адным з самых вядомых у свеце беларусаў. Ён плённа працаваў у праграме касмічнай у Злучаных Штатах Амерыкі і вынаходзіў формулы ракетнага паліва, распрацоўваў сродкі сувязі для касмічных караблёў, удзельнічаў у падрыхтоўцы высадкі касманаўтаў на месяц, і ён не дажыў 2 месяцы да 108 гадоў. Але вернемся да Алесі. Яе новы дырэктар быў былым партызанам і, як яна згадвала, на просьбу вярнуць родную мову называў нас фашыстамі і пагражаў здаць гэбістам. Тады яны і, марачы пра сапраўдную незалежную беларускую Беларусь, і стварылі гэтую сваю суполку. Яе арыштавалі разам з бацькам. Калі іх везлі у полацкую турму на грузавіку ў кузаве, то вельмі часта машыну спынялі. Яе разам з бацькам, спадаром Лявонам, прымушалі сысці з кузава, і іх бралі ў цеснае кола гэбісты і камсамольцы і стрыбкі. Гэта такія памагатыя гэбістаў. Бралі ў цеснае кола. Прабачце за эту агідную правду. Яны распільвалі прарэхі і на іх мачыліся. І тады бацька казаў ёй проста заплюшчы дачушка вочы. Так іх давезлі в эту полацкую турму.
Ну, дарэчы, бацьку потым далі 10 гадоў за неданесенне на дачку, і ён сканаў у менскай турме, не дачакаўшыся лагера. Вось. Ну, а Алесю кінулі ў камеру, дзе значна смелейшымі, як яна зноў запісала ў сваіх успамінах, пачуваліся пацукі. Да укормленага пацука быў падобны і следчы. І што самае страшнае, ты следчы карыстаўся гіпнозам, пасля чаго я пад ягоны рогат падпісвала паказанні, як у Берасці, дзе ніколі не бывала, атрымлівала інструкцыі ад амерыканскіх выведнікаў. Вот і такія былі следчыя. Ну і Алеся атрымала 25 гадоў лагераў, і ёй припомнілі і тое, што менавіта яна была аўтаркай пагоні, яе мастацкія здольнасці былі. Вот. Яна намалявала тую пагоню, пад якой вот сябры Саюза беларускіх патрыётаў 25 сакавіка 1946 года прыносілі прысягу. У мардоўскіх лагерах, куды яе тыпавалі, дазвалялася пісаць такім, як і на асуджаным, один ліст на год. Яна доўга не ведала пра смерць свайго бацькі, марыла пра тое, што сустрэнецца з ім. Ёй вельмі дапамагло тое, што яна сустрэла у зняволенні Ларысу Геніус, і адна і другая, як шчырыя верніцы, насілі зробленыя з хлебнага мякісу крыжыкі. Пасля вызвалення яна выйшла замуж за Антося Фурса, аднаго са стваральнікаў Саюза беларускіх патрыётаў. Яны паспрабавалі вярнуцца на радзіму, прыехалі ў Паставы, але там ім такое жыццё ўладкавалі, так за імі сачылі, так іх пераследавалі, што яны выехалі ў Казахстан, дзе Антос сядзеў, і доўгі час жылі там, і потым ужо вярнуліся, выйшаўшы на пенсію, здолелі вярнуцца ўжо у больш ліберальнейшыя часы, у часы БССР яшчэ здолелі вярнуцца. Напэўна, варта сказаць пра іншых сяброў Саюза беларускіх патрыётаў. 34 з іх былі асуджаныя. Трое атрымалі, у тым ліку і будучы муж гаспадарыні Алесі, атрымалі расстрэл, але тады, паколькі мужчын ужо зусім мала пасля вайны засталося, смяротнае пакаранне было скасавана ў Савецкім Саюзе на пэўны час, і 25 гадоў давалі асуджаным да расстрэлу. І жорстка, як мы бачым, судзілі, і жорсткія прысуды давалі жанчынам. Алесе 25 гадоў, нагадаю вам. І потым, можа быць, згадаю, шмат разоў мне давялося пасля знаёмства з Фурсамі быць у іх доме. Там эта палова такая дома была, невялікая такая палова, два там пакойчыкі в гэтым драўляным доме, але такі дух там быў беларускі. Там керамічная пагоня стаяла, сцяжок бел-чырвона-белый, беларуская літаратура. І я памятаю, як на скарынаўскім свяце кнігі у 90-м годзе, калі яшчэ толькі Беларусь ірвалася да незалежнасці, але ўжо шырока карысталіся бел-чырвона-белымі сцягамі, і там проста плошча была бел-чырвона-белая, і як яны ад шчасця плакалі. Алеся і Антос, што яны дажылі да гэтага часу. Крыху забегаючы наперад, я скажу, што ў 90-е гады удалося ўсіх сяброў Саюза беларускіх патрыётаў рэабілітаваць, яны нават там пэўныя палёгкі атрымалі там на праезд, яшчэ на нешта. Гэта такі выключны, можа быць, выпадак, калі казаць пра антысавецкія арганізацыі. Дапамагло тое, што дэпутат Лявон Баршчеўскі, вядомае імя, проста у
у зале этих паседжанняў Верховного Совета сидзеў побач з начальнікам КДБ, і ён як бы яго пераканаў, што гэта былі зусім невінаватыя людзі, маладыя, это яшчэ была першая палова 90-х, карацей, удалося дасягнуць гэтай рэабілітацыі.